Навучи мяне, Божа, любіць всім сэрцам Цябе, Езу мілы, каб і душу Табе прысвяціць і не быць всё жыццё баязлівым. Ты мой Пан, Езу Христе, Ты дорога і правда і вечнае жыццё. Ты дорога і правда і вечнае жыццё. Навучи мяне, Божа, прымаць Твою міласэрную волю і ніколі не наракаць на сваю шматпрацоўную долю. Ты мой Пан, Езу Христе, Ты дорога і правда і вечнае жыццё. Ты дорога і правда і вечнае жыццё. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амен. Пан з вами. І з Духом Твоим. 25-й дзень месяца, дзень жыцця, калі асаблівым спосабам молімся аб дары захавання жыцця, аб новым зачаці, жыцця павазе да зачатага жыцця, каб чалавецтва шанавала і абараняла кожнае зачатае жыццё до моманту натуральнай смерці. Молімся таксама за матуль, за бацькоў, якія чакаюць на нараджэнне свайго дзіцяці. Каб годна ўдзельнічаць у найсвяцейшай ахвяры, перапросім Бога за нашыя недасканаласці і грахі. Спавядаюся Богу Усемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя вина, моя вельмі вялікая вина. Таму прашу найсвяцейшую заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог Усемагутны, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Амен. Прысця нашага Пана Езуса Христа і нашага сходу перад ім, каб вы так хутка не гублялі розуму і не хваляваліся ні за духа, ні за слова, ні за быццам бы нашага паслання, што, маўляў, настаў дзень Пана. Няхай ніхто не зводзіць вас ніякім чынам. Для таго і пакліканы вы Євангеліем нашым, каб атрымаць славу нашага Пана Езуса Христа. Таму, браты, стойце і трымайцеся традыцый, якіх навучыліся праз слова ці праз пасланне нашае. Сам Пан наш Езус Христус і Бог, Айцец наш, які полюбіў нас і даў вечнае суцяшэнне і добрую надзею ў ласцы, няхай заахвоціць сэрцы вашы і ўмацуе вас у кожнай справе і добрым слове. Гэта Слово Божие. Дзякуем Пану Богу. Апавядайце між народамі пра славу Пана. Апавядайце між народамі пра славу Пана. Спявайце Пану новую песню, спявай Пану уся зямля. Спявайце Пану, слаўце ягонае імя.
звяшчайце з дня ў дзень яго збаўленне, апавядайце між плямёнамі пра славу яго, паміж усімі народамі пра цуды ягоныя. Апавядайце між народамі пра славу Пана, бо вялікі Пан і вельмі праслаўлены, Ён грозны панад усімі багамі, бо ўсе богі народаў ідалы, а Пан стварыў нябёсы. Апавядайце між народамі пра славу Пана. Аллелуя, аллелуя, аллелуя. Аллелуя, аллелуя, аллелуя. Овечки мае слухаюць мой голас, кажа Пан, і я ведаю іх, і яны ідуць за мною. Аллелуя, аллелуя, аллелуя. Пан з вами. І з духом твоїм. Читання Святого Євангелія паводле Матфея. Хвала Табі, Пане. Той час Єсус промовив, кажучи: «Гора вам, книжники и фарисеи, криводушные, тому что даете десятину з мяты, анису и кмену, але обминаете тое, что важнейшее у законе – правосуддя, милосердность и веру». Это треба было робить, и того не обминать. Сляпые праводыри, якія адсаджваеце камара, а прыгланаеце вярблюда. Гора вам, книжники и фарисеи, криводушные, тому, что звонку очищаете кубок и мису, а унутры яны полные драпежности и нестрыманности. Сляпы фарисей спачатку очисти кубок унутры, каб ён стаў чыстым і звонку. Гэта слова Пана. Хвала Табі, Христа. Браты і сёстры, сёння Jesús у Євангелії звяртаецца да кніжнікаў і фарысеяў, да людзей, якія лічылі сябе найбольш пабожнымі, найбольш руплівымі у захаванні Божага закону. Але як чуем, што Jesús сёння іх не хваліць, а наадварот дакарае, звяртае ім увагу. Чаму? Таму што іх рэлігійнасць стала такой павярхоўнай, а менавіта Jesús звяртае ўвагу на тое, што яны засяродзіліся на тым, што малаважнае, а страцілі галоўнае. І ў гэтых словах, якія пачулі ў сённяшнім Євангелі, яны актуальныя і сёння. Jesús гэтымі словамі таксама звяртаецца і да нас. У кожным з нас ёсць такая небяспека стаць гэты фарысей, які будзе дбаць пра форму, а забываць пра найважнейшае, пра сутнасць. Jesús кажа, што даеце десятину з мяты, анісу і кмену, але абмінаеце тое, што важнейшае ў законе – правасуддзе, міласэрнасць і веру. Менавіта кніжнікі і фарысеі былі вельмі дакладныя ў выкананні ўсіх гэтых законаў, прадпісанняў, адлічвалі гэтую десятину нават самых найменшых раслін у сваім агародзе, на сваёй дзялцы. І здавалася б, гэта што добра, але вось менавіта праблема была ў тым, што яны засяродзіліся менавіта на найменшым, але самае важнае ставілі на другі план. Справядлівасць, міласэрнасць, вернасць Богу. Можам нават так сказаць, што пакінулі без увагі гэтыя найважнейшыя справы.
Заўважым, што Христос не адмяняе гэтай дзесяціны, але ён кажа, што трэба было рабіць і тое, але не пакідаць і таго. Адно і другое важнае. Нельга забываць галоўнага дзеля дробязяў. Вось што падкрэслівае Езус. Калі сэрца не поўнае любоўю да Бога і бліжняга, то нават самыя дакладныя рэлігійныя практыкі, яны будуць пустымі. Далей Езус можа нават такі спосаб гумарыстычны, але вельмі такі востры вобраз на тыя часы для фарысеяў кажа, што вы сляпыя правадыры, таму што адсэджваеце камара, а праглынаеце вярблюда. Камар, маленькае гэтае насякомае, вярблюд, напэўна, нікому не трэба апісваць, як выглядае, колькі важыць вялікая, скажам, жывёла. І ў часы вось менавіта Езуса існавала такая практыка працэджваць ваду праз тканіну, каб выпадкова не праглынуць гэтае насякомае, гэтага камара. Бо паводле закона камар лічыўся нячыстай жывёлай гэтай насякомай. Фарысеі так старанна, можна так сказаць, адфільтроўвалі гэтыя дробязі, але праглыналі гэтага вярблюда, гэтую нячыстую жывёлу. Перажывалі пра гэтыя малыя рэчы, але найбольш сур'ёзныя несправядлівасць, асуджэнне, бязлітаснасць застаўлялі такімі незаўважальнымі. Браты і сёстры, а колькі разоў мы менавіта так сябе паводзім? Перажываем, ці правільна паставіў свечку, ці вось менавіта ўсе словы малітвы з увагай, не прапусціў нічога, памаліўся, прачытаў, а ў сэрцы маю злосць, крыўду, непрабачэнне. І менавіта ў гэтым трываю, у гэтым жыву. Мы бачым гэтую пясчынку у кагосьці, у бліжняга, абервяна ў сваім воку. Вельмі часта не заўважаем. Езус папярэджвае, кажа, гора вам. Кніжнікі і фарысеі крывадушныя, таму што звонку ачышчаеце кубакі місу, а ўнутры яны поўныя драпежнасці і нястрыманасці. Фарысеі клапаціліся пра гэтую рытуальную чысціню посуду, але Езус паказвае, што гэта толькі вонкавае. Унутры ж, у сэрцы, у душы была нячыстасць. Недастаткова быць добрым толькі на паказ. Бог глядзіць у сэрца чалавека. І калі ўнутры мы чыстыя, калі мы поўныя міласэрнасці, калі мы поўныя прабачэння, справядлівасці, любові, тады і нашыя вонкавыя ўчынкі будуць сапраўды Богу мілымі. Браты і сёстры, Езус запрашае нас да шчырасці, да таго, каб мы не хаваліся за рэлігійнымі фармальнасцямі, адкрылі перад Богам свае сэрца. Пачаць трэба з сябе. Паглядзець у сваё сэрца, ці ёсць там сапраўдная любоў, любоў да Бога і да бліжняга. Ці не сталі мы падобнымі да гэтых фарысеяў, якія дбаюць пра дробязі, а забываюцца пра найважнейшае. Няхай сённяшняе Божае Слова, Слова Хрыста, стануць для нас не асуджэннем, а заклікам да перамены, каб мы вучыліся быць людзьмі міласэрнасці, каб спачатку абмылі гэтае нутро наша сэрца, а потым і наша жыццё стала чыстым перад Богам і людзьмі. Амен. Сабраныя ў імя Хрыста, адкрыем сэрцы на патрэбы ўсяго свету і даручым іх Богу. Молімся за папу Льва, каб Бог захоўваў яго ў здароўі і бяспецы дзеля дабра Касцёла. Цябе просім. Молімся за бацькоў і настаўнікаў, каб яны вучылі дзяцей і моладзь жыццю ў справядлівасці, міласэрнасці і веры. Цябе просім. Молімся за церпячых у адзіноце, каб іх суседзі праявілі да іх сардэчнасць і аказалі дапамогу. Цябе просім.
Молімся ў інтэнцыі гэтай святой імшы аб павазе да новага жыцця, да жыцця чалавечага. Таксама молімся за маці, за бацькоў, якія чакаюць на нараджэнне свайго жыцця, каб гэты час бяспечны быў для іх і благаслаўлёным, каб дзеці убачылі гэты свет. Цябе просім. Молімся за нас саміх, каб Бог даў нам ласку ачышчэння ад усякага зла. Цябе просім. Просім Цябе, Пане, задаволь патрэбы народу, які Цябе моліць, і надзялі яго належнай для хрысціянскага жыцця сілай. Праз Хрыста, Пана нашага. Веру, Пане, з грэху збавіў нас усіх. Веру чалавекам стаўся Божы Сын. То загад любові крыж на плечы браць. У касцёле сакраментам найсвяцейшым стаць. Ты вядзеш у вечнасць нас, дзе чакае рай, і да сэрца прытуляеш. Моліцеся, браты і сёстры, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог Айцец усемагутны. Няхай Пан Бог прыме ахвяру з рук Тваіх на праслаўленне і хвалу імя Свайго, а таксама на карысць нам і ўсяму касцёлу святому. Пане наш Божа, Твой Сын сваёй ахвярай на крыжы адкупіў нас і учыніў сваім народам. Просім Цябе, спашлі Твайму касцёлу дар еднасці і супакою. Праз Хрыста Пана нашага. Амén. Вечнай любоўю услаўляем ягоную смерць, з жывою вераю вызнаём яго з мёртвых паўстанне і з моцнай надзеяй чакаем яго прыйсця ў славе. Таму з анёламі і з усімі святымі мы праслаўляем Цябе разам з імі усклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемагутны, неба і зямля полныя хвалы Тваёй. Хосанна на вышынях, благословёны той, хто приходить у ім'я Пана. Хосанна на вышынях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму просім Цябе, свяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага усе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго усе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Абвяшчаем смерць Тваю, Пане Езу, вызнаем Твое воскресенне і чакаем Твайго прыйсця ў хвале.
Успоминаючи смерть из мертвых повстання Твоего Сына, ахвяруем Тебе, Пане, хлеб життя и келих збавлення, дякуючи, что учинил нас годными стоять перед Тобою и служить Тебе. Покорно молим Тебе, как усіх нас, приймаючих тіло і кров Христа, Дух Святий собрав у одно. Пам'ятай, Пане, про костел Твой, рассеянный по всем свете, удоскональ его у любови разом с папом нашим Львом, біскупом нашим Владимиром і усім духовенством. Пам'ятай так само про братов і сестер наших, які поснули у надеї на воскрешення, і про всіх, хто у Твоїй ласці дійшов з гэтага свету, і дозволь ім убачить святло обличчя Твоего. Просим Тебе, змилуйся над усіми нами, каб мы заслужили удел у житті вечным, у єдності з Найсвятейшей Богородицей Панной Марией, со святым Юзефом, яе обранником, со святыми апостолами и усіми святыми, якія спрадвеку подобалися Тебе, каб за ими и мы хвалили и прославляли Тебе праз Сына Твоего, Иисуса Христа. Праз Христа, с Христом и у Христе, Тобі, Боже Ойче, всемогутний у єдності Духа Святого, уся пошана і хвала, праз усе веки вечные. Амен. Пам'ятаючи збавенные заповеди и Божьим наставлением навученные, осмеливаемся казать: «Ойче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас у спокусу, але збав нас от злого». Просим Тебе, Пане, збав нас от усяго злого, дай ласкаво супокой у дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были заўсёды вольны от граху и захованы от усялякага неспокою, чакали исполнения счастливой надеи и прийстя Збавцы нашего Иисуса Христа. Бо Твое владарство и моц и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грахи наши, але на веру костела Твоего, и будь ласкавы, згодно с Твоей волей, одарить его супокоем и едностью, які живеш и владариш на веки вечные. Амен. Супокой Пана нехай завсёды буде з вами. И с Духом Твоим Передайте ближнему знак супокою. супокой нам усім. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, одари нас упокоєм. Вось баранок Божий, вось той, хто бере на себе грехи свету, благословленные, покликанные на вечеру ягоную. Пане, я не варты, каб Ты увайшов до мене, але скажи тільки слово, і буде оздоровлена душа моя. Честь Тобі, славу, наш добрий Пане, взносі спашаной, не перестанем, взносить спашаной, не перестанем. Мы громадою верные люди, славить Тебе усяж, Ойче наш будем.
Хочу Тебе хвалить все свое життя, хочу Тебе хвалить усё свое життя, пред Тобой стоять, отчувать Твою любовь. Хочу Тебе хвалить, хочу Тебе хвалить. Молимся. Милосердный Боже, праз гэты эўхарыстычны пасілак верні здароўе нашим душам, перамяні нас дзеяннем Твоей ласки и дапамажы нам, каб мы заўсёды былі Табе даспадобы, праз Христа Пана нашага. Амен. Запрашаю бліжэй алтара жанчын, якія чакаюць на нараджэнне свайго дзіцяці, на благаслаўленне. Молимся, Пане Боже, Створитель всех людей, Твой Сын, моцаю Духа Святого, народился с Панной Марии, выплатил давний долг першородного граху и откупил человечество. Прими ласкаво покорные молитвы своих слух, якія просять аб шчасці потомства, якое павінна прыйсці на гэты свет. Няхай шчасліва народзяць сваіх дзяцей, каб увайшлі да супольнасці Тваіх вернікаў і праз святыя паводзіны заслужылі на вечнае жыццё. Праз Христа Пана нашага. Amen. Дзякую за дар супольнай малітвы. Пасля благаслаўлення адбудзецца адарацыя на свяцейшае сакраменту, якая будзе трываць да самай ночы. Запрашаем таксама сёння яшчэ ў 24 гадзіне на пастэрку, якой распачнем святкаванне ўрачыстасці Маці Божай Чэнстахоўскай. Заўтра святыя імшы раніцай у 9, пасля у 12 галоўная святая імша, якую узначаліць ксёндз Марцін Лудзіч, неапрэсбітэр. Таксама будзе магчымасць атрымаць прыміцыйнае гэтае благаслаўленне, і таксама будзе святая імша вечарам. Запрашаем да перажывання парафіяльнай урачыстасці. На сённяшні вечар, на спакойную ноч прыміце з верай благаслаўленне Божае. Пан з вамі. И с Духом Твоим. Нехай благословить вас Бог Всемогутный Отец и Сын и Дух Святых. Амен. Идите в супокои Христа. Дякуем Пану Богу. О найсвятейша гостия, веди нас до небесных брам, тревожить муки нас ворожия, успоможи нас, дай силу нам, один и в Тройцы Бог святый, Тебе хвала во все веки. Коли закончится наш шлях земный, у володарства свое прими. Амен. Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami. Święty Boże,
Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami. Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami. Od powietrza, głodu, ognia i wojny wybaw nas, Panie. Od nagłej i niespodziewanej śmierci zachowaj nas, Panie, abyś Kościół Twój święty rządzić i zachować raczył. Prosimy Cię, Panie, abyś Ojca Świętego i wszystkie stany duchowne w jedności i pobożności zachować raczył. Prosimy Cię, Panie, abyś nas do pokuty prawdziwej przyprowadzić raczył. Prosimy Cię, Panie, abyś nas w służbie Twojej świętej utwierdzić raczył. Prosimy